О, такі уваход. Лиса! Короче, не будет у нас больше никакого огорода. Оп. Так, где-то машинка. Так, Алюшка. Заскокой. Давай. Ай, молодчинка. Так, что хотел вам показать. Я с апошнім месяцем что менял рулевую рейку цалком переднюю, саленблоки задние. Вот, короче, саленблоки. Вот это коло меня подспускало, и оно подспускало, и коли крыху подспуская, бачите, оно, короче, з этого боку оно майже все счесалося. Зараз зима йде. Добрая гума. Ось гэта пара, як бачите. Ну, добре, да, ще протектор, все добре, бачите, та щасалася, міняти треба одразу два. Заказав собі білшинку, дві зимові, зараз поїдемо, заберемо, і поміняємо. Ой, да, Алюсечка, о, пыл подняла, так, вот и буся моя, поедем. Так, забрал. Это я сдымал заднее вечко, потому что, ну, вот это. Зараз она такая открытая, не вельми пригожая. А у меня заедає замок. Треба знутри отчинять. Не говно. Ну-ка. Улезла. Чудовно. Глядите, где Алюська ховается. Сикуха малая, глядите. Вот шмега, такая сикуха. Конечно, коли была малая, у лесе людей не было. Она до людей, конечно, так ставится. Вельми, якби, до себе не підпускає. І дробним деталям, наприклад, NPC може не видати узнагороду за проходження завдання. Коли гуєць, наприклад, Зараз вам покажу этого подложкового монстра. Алюлька! Ну что ты там вылазишь? Нападение! Что за монстр из подложки вылазит? Что ты там ще делала? Ну ось бачили, і ось там, де вона сиділа, з минулого відео ось тут у куті лежала єлка, і вона її гризла. Вона тут залазила і гризла. Сядіть, ляжіть. Бауді, а їй нельга. Ось вона під ложикою залазить, вона якби на уровень ниже просто під їм. Саме напружене у зборах, це, конечно, собрать комп'ютер. Це я вже, типу, прибрав, комп, який повний їм. Різні фінтифлюхи. Або мали лежать і ще не ведають, що хутко поїдуть на хутор. Давно не були на хуторі. Я думаю, що некоторі мінімум там тижня 34, може болі навіть. Ось, тому, звісно, не здималося нічого. Ну, зараз його на хутор буде ось так виходити по крисі, як буде можливість, будемо виїжджати, я буду нечто здимати. Плани колись були одні, зараз вся речаїшність показує, що плани вони мають таку властивість, як змінятися. Нічого страшного не відбувається, просто що ось покой так. Так що як отримується, так і будемо їздити. Вот с такой фиговиной поеду. Это у нас трубы на комин, на отопление. Ну, разом каля 6 метров, ну, может 5 з нечим. Так что, в принципе, повинно хапить. Короче, это до котла. Коли будем робить, я уже думаю, что мы за зиму уже, конечно, не зробим. Ну, шмейги сидять. Культурные. Едем. Покажи замок. Пизная дорога. Ну, вот так. Мир. Просто поглядите, які паскудники. Это у нас под мойкой. Я таки приходжу, гляжу, вода. Откуда вода? Мы ж только приехали, бачили, что мыши были на кухне. Глядите. Яны перегрызли, ось у этой вот частці. І коли зливаєш воду, вона просто тут тече. Ось їм треба гэта було. Ось якраз у гэта месца їм треба було перегрызти. Ну що, перший раніця? Та что это за Silent Hill?
Сапраўдны Silent Hill. Это уже листопад. На дворе листопад. Это те самые трубы, какие я привез. Что покажу? Пакуль нас не было, приезжали электрики. И планово заменили, глядите, нарешті, план этой чашки. Заменили это самые проводы. Тут висело два их. И они их, короче, сховали и зробили по-человечі. О! Лиса! Лиса, сапраўдная! Офигеть! Ха-ха-ха! Але рванула за ёй. Вот тебе и дикая природа. Я не ведаю, будзе бачна на камеру, але ну, она такая здоровая была. Там потым, калі што, павялічу, можа, разгледзіце. Так, лиса. Вось такія жывёлы до нас прыходзяць. Аля! Далей, карацей, іх у нас нават на плане хаты. Вось гэта ўсе слупы, правады, яны ж там лічаць, што гэта нібыта тэрыторыя электрыкаў, і пад гэтымі правадамі забаронена нешта будаваць і ставіць. Я думаю, хто валодае нейкай маёмасцю, той ведае, да, што на планах там так пазначаецца. Вось, яны, значыць, і зразумела, што яны прыязджаюць, і гэтай тэрыторыі яны абрэзалі галіны, і зараз вось туман, і не бачна. Ось униз у нас ідзе тут такая дорога, а вось ідуць слупы, і там пачынаецца такі лясок. Яны так усё выразалі. Ось там бачна, вось слуп ідзе. Ну тут асабліва нічога выразаць не было. Короче, конечно, слухаць, уже выглядае такі Silent Hill. Вось заквітнелі кветкі, тыя. Ось я ще покажу. Я толькі недавно прачнуліся. Сёння у нас чацвер. Буду зараз рабіць вынявыя навіны. Ну, карацей, пакуль што сёння праца ў мяне за кампом, але трэба будзе бойлер зліў рабіць на днях, буду рабіць. Трубу мы не зараз будзем гэты комін рабіць, але трэба зняць трубу. Цяжкі, яны там по 1,5, по 1,80 м. Разам, ну, каля 5-6 метраў атрымаецца якраз тое, каб зрабіць ту самую трубу для котла. Пойдзем далей у вандроўку. У великое подорожье до склепа. У минулого видео... Так, Аля. Ой, вітаю, сябры. Аля, кого там... Глядите, короче, двери от холода и от спякоты, их яны пачалі чамусь расходятся. Я уже наладживаю. Я видел, что тут есть разные те самые шрубики, их треба подкручивать, как бы двери можно было крыху просунуть у бок. Проблем. Короче, там бачно, что оно не сильно зачиняется. Короче, двери меня подводят на другий год. Хутчэй за ўсё, конечно, проблема ў тым, что я то яшчэ мастак ставіў дзверы ў першы раз, может быть, недзе узровень не вытрымаў, может, недзе праём нешта не так зрабіў. Але ж, карацей, ну, вось крыху дурыць галаву. Приходится ручку вверх так задирать, каб замыкать двери. Так, пошли. Сябры, у минулым видео я вам говорил, показывал, что есть склепы, так я туда не пойду. И зразумела же, люди все сразу начали писать, что ты что. Это ж таки контент, усім хочется поглядеть. Вот, это сверху склепа, да, это у нас за хатой. Зараз мы с вами продеремся сквозь эту. Ой-ой-ой-ой-ой. Алюся, пошли. Я ж не взял ліхтарик, треба ж ліхтарик взять. Все, я вернулся, я взял телефон, ліхтарик. Ну, ліхтарик тут слабенький, але ж лепш. Короче, такий уваход вельми низкий. Його уже закидало листьем. Почекайте. Двери это. Так. Не слышите. Не засыпало. О. Такий уваход. Все тут замазано. Все тут растворы, камень. Слушайте, ну я захожу осторожно. Слухайте. Глядите. Какие стены. Ну так не диво, что там камяні ляжаць насамрэч. Таму што з гэтых камянёў, як вы бачыце, цалкам выкладывалі гэты склеп. Глядзіце, якія камяні. Да? Памер, как вы разумели, это. Телефон.
Слухайте, тут месца холера. Конечно, використовувати няблага. Атрымліваецца, у кожны з бакоў, о, тут нешта ляжала, нешта згніла, струхнела, нейкая пэўна гародніна была, там што адчуваецца, што так, гэта дзіркі, пэўна, вода сцякала. О, смуж. Столь залітая, то бок столь нейкімі, пэўна, залівалі нейкім бетонам, нейкім растворам, бачна. Драўляная частка, это, пэўна, дзверы, там кошык нейкі, палкі, фігалкі. Слухайте, ну, роўныя сцены. Ну, вам, можа, там не супер бачна? Да, давайте сюды, ў гэты бок падыдзем. О, это кут з вялікіх камянёў, так што не дзіва, што гэтыя камяні там ляжаць, і што сусед сказаў, што это самае, тут нейкія капішчы ладзілі. Это не капішчы, это, пэўна, 100% засталося ад пабудовы гэтага склепа. Так што нічога дзіўнага. Вось такі, да, уваход. Вось гэта зверху такая была надбудова. Так што, ну, вы бачылі, в прынцыпе, гэта нават можна нейкім чынам выкарыстоўваць. Яна, канешне, не на нашай тэрыторыі, але ж, ну, хто там будзе што глядзець, правільна? Хто там будзе глядзець, разбірацца на хутары, дзе няма ні суседзяў, нікога. О, вось гэтыя, да, памятаеце, вось гэтыя валуны, камяні, тыя самыя, якія, типу, капішчы. Ну, просто ляжаць, вось. Тут будавалі, тут пакідалі. Хата стаіць на гэтых камнях, по вуглах хаты стаяць камяні у падмурку, у грунт падмурка укладываліся камяні на кутах хаты стаяць. Так што, нічога дзіўнага. А ну, яшчэ ж можна падумаць, як гэта выкарыстоўваць можна. А чорт его ведае, такой зараз патрэбы няма. Гэты камень, яны стаяць будуць доўга. Вось калі надумаю што-небудзь, прыдумаю, там гэта можна потым будзе зверху гэта прыбраць дрэва, да, тое, што надбудова. А ўнутры што гэта, шашкі пакідаць, вывесці ўсё, што там, цвіль, да, вось гэту вільгаць, вывесці, дзверы зрабіць. Ну, можна сапраўдна нармальна такое сутарэнне, нармальны склеп зрабіць. А дзе Аля? Альфа! О. Ну? Ах, масяся малая. Уся карэлая. Ну вось, глядзіце. Туман разышоўся, і вось якая пралеска атрымалася. Это тое, што я казаў пра электрычнасць, што яны слупы часта, ну, цалкам пачысцілі ўсё, паабразалі. Ну, слухайте, я вам скажу, што працу яны зрабілі, канечне, вялікую. Ну, зараз Катя ўніз пайшла. Кажа, што і студню там пачысцілі. Ну, не саму студню, у сэнсе каля студні. А? Ну, так вышка была. Ну, тэхніка прыязджала. А, Аркадь, Пилипка прибег. Пилипка принесся. Ого. О. Ну так, конечно. Такое поле, но можно дорогу робить. На машине ездить. Но не так объезжать, а? Так не, холера не почистили. Вон эта студня заросла, закидали. А это, наверное, поломалось. Я думаю, что от техники поломалось. Дело холодное! Капец! Кто, Валька? Да, Люся. Что, папка Люся? Я хочу! Хочу показать вам одну речь. По-перше, то, что киви, оказывается, треба есть у лушпинах. Я не веду, але не смачно. Типу там заховываются все это микроэлементы, витамины, по-другое. Некое просто шаленство с комарами. Слушайте, вы можете их бачить? Вы их бачите? На шкле, на дверах. Их просто листопад месяц. Листопад. Как бы вам их показать? Вы бачите на шкле? Это то, только что вы бачите. Вот снизу их. О,
Это все комары. Чи почекайте. Не, ну я мне все ж таки подается, что это комары, хотя я уже начинаю думать, что это может быть и не комары. Карантей, это якби комары. Слушайте, лінібита на без носиків. Він усіля, тут на світло. Жах. Ну, треба зачиняти двері, вони не залітали, вони залітають. О, бачите? По столі. Жудость. Я їх трохи підтравлюю. Ну що, доброї раниці. Не все ж на печі лежать, правильно? А, треба криху попрацювати. Що у нас чувати? Треба ж розібратися з бойлером. Ми же що? Треба розібратися з бойлером. Що з бойлером треба розбиратися? Що, ну, отоплення-то у мене не трималося доробити, да? Ну і не перчать нічого, я вже не починав, тому що я розумів, що я все одно не поспію все зробити, тому вже і не починав. Бойлер. Зрозуміло, бойлер треба зливати. Воду з системи треба зливати, да? Коли нас тут не буде. Але не лезь. І ось, я думав, що просто треба поставити там у ванні, у мене в самому низькому місці. І там я просто поставлю два краники, буде кончатково зливатися вода, вся, що залишається у системі. Да? Ну там може пару літрів повинно бути. Все, просто поставили до краника, можна було злити, як у системі не залишилося води. А потім тесть мене питає, так а бойлер? Я кажу, бойлер зливаю, просто там змішальники, все подчиняю, і все, і вода зливається. Він каже, так у бойлера ж вода залишається, тут до мене дійшло, що все правди. У мене ж тут стоїть клапан. Ось це. Коли все відключається, коли я зливаю воду, у бойлера же вода заходить холодная, гаряча, то я всю спускаю. Але ж яна не уся спускається. То бок нешта ж застається у бойлері, і гэта трэба зліць. А як зліць? То бок просто ж я не магу неяк прымусіць гэту всю воду праз гэту трубку прайсці. Не, ну в прынцыпе можна, напрыклад, гэта адкруціць, падключыць помпу і на нейкім чынам выціснуць ваду ўсё, што ёсць у сістэму, але гэта нейкая фігня. Што мне трэба зараз будзе зрабіць? Ну не толькі прасцей, але што трэба зрабіць? Трэба адкруціць гэты шланг падачы вады, вось гэты клапан. Пасля клапана мне трэба паставіць трайнік і кран. То бок я просто буду адчыняю вось тут кран, недзе там у змяшальніка адчыняю ваду, і тады вакуум знікае, і вода просто адсюль павінна, ну не з гэтага клапана, тут будзе кран стаяць, і з крана павінна сцякаць уніз. Няма клапана, які утрымлівае ваду, каб яна не ішла назад, і вода павінна по кране пайсці ўніз. Што гэта будзе? Ну я поставлю тут просто, можна, конечно, у сістэму гэту воду зліваць нейкім чынам, але я просто, напэўна, поставлю такі кран, ось такі шланжик, ну і просто вядро, і ўсё, і калі мы будзем выязджаць, я буду просто канчаткова. Чорт ведае, колькі там літраў. Сам-то у нас на 80, падаецца, ці 65, я ўжо не памятаю, 65, напэўна. Колькі ў ім застаецца вось гэтай самай халоднай вады, ось пытанне. У ванным пакоі мне трэба таксама паставіць два кранікі, зараз пакажу. Ну, самая нізкая частка, это у меня вось тут, падключаны змяшальнік, таксама ванная з душам. Холодная гарачая, гэта самыя нізкія часткі сістэмы. То бок вось сюды мне трэба просто паставіць часова, пакуль мяне сістэма ўся не зроблена. Я вось тут просто паставлю два кранікі на холодную, на гарачую, каб зліваць тую рэшту, што застаецца. Колькі там літраў я не ведаю, ну таксама паглядзім. Але гэта трэба рабіць, каб усё не пазамерзала і не палопала. Так, ну што, ну, знакамітая гульня, знайдзі тое, што трэба. Ну і тое, што трэба, зразумела, тут няма. Чым праблема? Пакля, лён ёсць, а няма гэтай шмыгі, да, з маскі, якую трэба наносіць. Ёсць такая, але ж гэта ж не тая. Это ж маска для того, каб лягчэй трубы насоўваліся. Я не ведаю, ці можна паклю, валасы накручваць без гэтай штуковіны. Ну, падаецца ж, можна, чаму не? Ну, яна, типу, будзе праслізваць. Але ў мяне ёсць для гэтага вось такія вот прокладачкі я ўзяў. Правда, тут розных памераў, але пятнашкі на 1,5 дюйма тут таксама ёсць. Так што, ў прынцыпе, у меня просто не так шмат злучэнняў будзе. Так, набыў кранік, набыў вось такі тройнічок, гэта будзе выглядаць як? Типу, ставім вось так, укручиваем тройник,
Бачите, з вонкавай разьбой. На гэтую разьбу знизу будзе ўжо ісці шланг і клапан, а ўправа будзе ісці кран. Кран, які вось такі, з дзвюмя разьбамі вонкавымі. Это сюды, а на гэту разьбу мы накручиваем вот гэты самы шланжик, і ўсё, будзем зліваць. Зараз по логіцы я павінен адкруціць вось гэты клапан, і вода не павінна пайсці ўніз, тыпу павінен быць вакуум. Але калі у мяне ў злучэнні, дзе ёсць які-небудзь пропускае паветра, а такое можа быць і по маёй логіцы, вода можа пайсці ўніз. Так, это я снял клапан. Значит, я отключил холодную воду подачи, открутил клапан. Глядите, оно не пакрысе дзіўнае оно льецца. Тут булькае такое на паветра ідзе. Калі я зараз ось гэта я перакрыў гарачую, то бок паветра зараз ад гарачай не ідзе. Это пэўна булькае паветра. А калі паветра пусціць, во. Па логіцы павінна зараз вода на дзіўна выліваецца, я крыху не разумею, чаму так, ну але выліваецца. Бачыце, колькі воды ў бойлеры засталося? Ну, пакуль што не тое, каб всё прышмат, але я думаю, што бойлер магло бы і разадраць узімку. Ну просто капец. Я не ведаю, колькі оно так лье ўжо. Это, я думаю, что литров 50. Уже кольки вынес вот таких вот ведров. Тут кольки, ну десятка. Таких, певно, 3 вынес. Такое одно вынес. Такое 40. 45 кольки литров. И он на 65. Я раз кран кольки вылил. Вы хочете сказать, что им так назапашивается 50-60 литров, которые не выливаются без тиску? Крызи, калі ось адчынена гарачая, и оно не цячэ, то бок самотеком с бойлера выливается литров 10. Ну, отрымливается, что выливается литров 10 самотеком. Все остальное там просто назапашивается. То бок это, певно, зроблено так, щоб оно додавало воды, и вся эта вода, ну, ты не мог ее спустить разом. Ну, как бы не подмешивалось, как бы не охолодживалось, как бы холодная вода не трапляла перед горячей. Але факт такой, что это, ну, это, коли я так кожные выходные буду заливать, это, конечно, порнография. Так, я зробив некую більш-менш систему, ось отак виглядає. Слушайте, без пакли, конечно, некое говно. Бачите, тут я знайшов стужку, некие обрывки злучив. Але тут пакля без этой змазки. Под кропельці нешта ёсць, але, глядите, долучив, то працює. Тому зараз якраз отрымливается, помпа запрацавала, воду набрала, я холодную воду выключил и вот зливаю. Бок ось. Я еще ось гэта не змог докрутить, потому что перешкоджае бойлер. Карацей меня тут веселье. Ну, я думаю, что, ну, система-то працуе, просто что треба буде, певно, еще раз разобрать и набыть змазку нормальную. И вот здесь вот тут щільненько и тут щільненько треба будет, конечно, перепаковать. Вот такая пленочка. Так, тут 4 метра. Это 2, это рукав. Так что будем рызать. Чтобы отрывается 8, 2 по 4 мы будем накрывать вот этой дошкой. Потому что треба, они уже 1 год отлежали. Это такие дошки, вот из них мы робили вот эту стену. Так что треба как бы накрыть. Кабы за зимой тоже будет другая зима, и каб за другую зиму уже ничего из ними не сдарилось, правильно? Так что зараз порежу. И где там казала ножницы? Но... Дед тут. Дед тут? Да. Ну вот. Вкусненько. Ну, мало. Нормально. Давно треба було так зробити. Угу. Рубль, метр. Пленки.
А ты все не рабіў. А я все не робил. Лучше гультай. Открыл уже. Ну. Ну, Это вам не увыливали. У комплюктеры эти ваши. ну. Короче, не будет у нас больше никакого огорода. Я так и сказал, что все. Мгм. Чеснок, цибулина, Ну все. какая-нибудь трава зеленая и все. Никаких вам помидора, морквы, бураки. Ну все, гние. Бураки мы едим. Я ем. Где? Вон, сгнившие лежать. Иди. Ешь. И морква пол ведра стоит, никто есть не будет. Сгние. Когда ж дорогу? Дорогая дорога. Ну. Да, для того, как бы это самый слой. Это самое не сваравшее. Это листья, это все спорохнело, гнило. Угу. Змешивалось в одно. Ну. Ну, граблями. Ну. Дурдаление маленькое. Ну что, доброй раницы. Я хотел сказать на конт тепла. Я ж думаю, что будуть возникать питання, да, типу як тут. Я вам скажу, что хата тепло, в принципе, трымае нормально. У меня немає, что супер з чим пораўноўваць, толькі ёсць, што вясковая хата у бабкі, куды мы зімой прыязджалі у Ракаве. І я памятаю, што як бы яна там, ну, печку там это ўсё тапілася, там не памятаю, што было ці печка, ці грубка. Грубка, падаецца, ўсё ж такі такая вялікая. Там неяк увесь час у яе было не то каб свяжо, але, ну, відаць, типу, пранацца трэба было пры гэтым, пры ўсім, што калі яна там грылась, калі мы на каляды прыязджалі. А тут, што па тэмпературах? Напрыклад, вось зараз 1 ці 2 градусы на вуліцы, на дварэ, а ноччу было -1, -2, і ў хаце на раніцу было 23 градусы. Вось, а ўвечары было, там, падаецца, 25-26. Ну, я уже там крыху... Не скажу, што я ператапліваю, але, ну, колькі, калі ўжо хата прагрэецца, то бок это ўжо другая ноч, не першая, то там ужо трэба, ну, можа, 5-6 тых самых паленняў я закідываю, а паленні ж, глядзіце, дровы якія ў мяне. Гэта ж частка, то, што я казаў, да, то, што я ў суседа купіў. Гэта частка, а другая частка... Ён мне дапамог, ён іх сам перацягнуў да мяне у хлеў. Ён там у яго тачанка ёсць добрая. Ён ад сябе да мяне пару ходак зрабіў, ну там, як он сказаў, 6 ходак. 6 ходак ён зрабіў. Вось, тут такая гора. Ну, это цемнавата, не бачна добра, але што такая гора. Дровы-то, ну, глядзіце. Это вам не якая-небудзь трухля. Во, бачыце? Какого памера. Яны вялікія, даўгія, амаль што па 40-50 сантиметраў. Не спарахнелая, дровы добрыя, таму цяпла даю шмат, яны не прагараюцца за 3 секунды. Таму такіх 5 штучак ты ўвечары закідваеш, і у цябе да раніцы 23 градусы, просто 23 градусы просто на ізі. Зразумела, што гэта яшчэ не маразы. Мы тут былі яшчэ, калі у нас вось гэта сцяна не была ўцеплена, гэта ж яна не просто чырвоная, там же яшчэ уцяпленне под ёй. Так што, ну, будзем глядзець. Главное ж добрацца сюды зімой. Я думаю, што не будзе праблем. Далей, што па цяплу па хаце, гэта ўсё у пакоі цёпла 23. Тут у нас, я ўжо сказаў, што на кухні тут же ж няма нічога, няма нікого. Тут же раней была печка варачная, вялікая. Зараз я павесіў сюды узітацяпляльнік. Потому что праблема ж у тым, што хата нагрэецца, а калі будуць вялікія маразы, мне ж не трэба, каб сістэма вады падала ніжэй нуля, і тады яно ўсё замёрзне. Мне ж трэба вадой будзе карыстацца, калі мы будзем тут, правильно? Так, вы это не глядзіце, это... это, карацей, я учора з'ездзіў, забыў набыць, хацеў зрабіць нармальна ўсё з падаўжальнікамі, там падаўжальнік, тут падаўжальнік. Карацей, мне трэба было набыць просто вілку,
вилку з этой самой, з розеткою, і каб зробити все, а я забув про їх, купив этих краників, каб зливати воду з бойлера. А этой самой вилки з розетками забув, тому у мене зараз тут криху така електрична порнографія. І що, тут подається, що хата якби нагрівається того покоя, нагріваються берління, нагрівається стіна, і нібито тут не повинна низко падать температура. Коли что, коли вже зиму будуть морози, я буду включати отопляльник, тут хоча б підтримувалась температура вище за нульком, система не заморозилась. І ванна, до речі, з туалетом так само добре прогріваються від печки. Ти просто двері відчиняєш, і вона літерально за некоторий час вона вельми хутко награється. Не скажу, що там награється, що аж потієш, але тепло, нормально. Можна в туалет сходити, можна і помитися. Ну, помитися ні, напевно, холодновато, коли митися, тому що треба поставити який тепляльник, тому що самі видите, що з води вилізеш, коли літом, все одно буде холодно. Ось. Так, зараз будемо каву пити і будемо збиратися, вже сьогодні поїдемо назад. Чисто полягнуче. Она уже добро бегает повсюду, потому что листва зникла, и она уже карате все улучшает. Вы не глядите, что шибы брудные. Такий вид у меня з окна с працовного места. Так сидишь такой, комплектор. Все, собрались отъезжать, але карате система злива води з бойлера не працює. Накладні вона працює, але вона працює не так, як треба. Глядите, оказалось, что ось праз гэты самый вытекая вода, але так атрымліваецца ў сістэме, я крыху не разумеў, але для того, каб адсюль вода вытекала, трэба, каб трапляла паветра. Адпаведна, бачите, да, тут бок яно хоча зліваецца, засмоктвае паветра, потым зноў крыху выліваецца. Зараз выльецца, паветра пайшло, вода выйшла. Ну, гэта ведаеце, як калі вы з бутэлькі ваду зліваеце, туды паветра заходзіць, вода выходзіць. Ну, як бы так. Праз гэты шланжык можна так рабіць, але гэта вельмі павольна. Яна пакуль з гэтага шланжыка крыху сольецца, пакуль па гэтым шланжыку крыху паветра зойдзе ў бойлер, это вельмі доўга. То бок атрымліваецца, што трэба, калі вось такім самацёкам, то вось только такія аб'ёмы. Ці вы, можа, ведаеце, як можна паскорыць, я крыху не разумею логіку. Можна, напэўна, паспрабаваць паветра, можа, неяк выдуць ваду, калі халодная, то трэба дуць у гарачую. Але гэта як? Гэта бесперапынна трэба рабіць? Я, карацей, крыху не разумею. Ну, але выліваецца. Просто что трэба будзе разбіраць і вот так. Праблема яшчэ вось, для гэтага мне трэба было зняць клапан. Нічога як бы страшна, туды его назад закруціць будет таксама не праблема. Тут усё трымаецца, кранік ёсць, это просто що незручна. Хацелася, каб это было больш аўтаматычна, да, типу вось кранік крутануў, вадичка пайшла, і пакуль ты збіраешся, яна ўся выцекла. Але вось бачыце, прыйдзе ўсё напэўна разбіраць. Ну ці вы можете падказаць мне нейкі новы варыянт. Ну что, на гэтым пакуль усё. Дякую всем, что доглядели до конца. Не забывайте подписываться на канал, у кого еще нема подписки. Ну, натискайте лайки, подобайки, дизлайки. Это уже як вы лічыце правильным. Ну и, конечно, як заўсёды адзначу, что вялікі дякую всем спонсорам на гульнявым канале Руди и на канале Видик. Ось дзякуючы і гэтаму у тым ліку і можа выходзіць і ягоны хутар. Все. Да хуткай сустрэчы, можа быць не зусім хутка, але да сустрэчы ў наступным відэа.